Рэчыцкія рокеры за 33 гады не вызначыліся, што граць. Хочу раскула, хочу разврата. Пятнічны хуліганскі трек выпусцілі ветэраны рэчыцкага року група «Астрал». Сгорел сарайчик, гори хата. Дзядзькі граюць ажно з 92-го года, разваліваліся, адраджаліся, там такія інтрыгі ў іх былі. Але яны так і не вызначыліся, а што ж яны граюць? Хард-рок, хэві ці панкуху. Хотите в долю отошел. Іх новая песня «Банкамат» — гэта угарная гісторыя з трагічным канцом у стылі «Сектара газа» і нешта падобнае. Калісьці гралі «Брышчане, дай дарогу», назовём гэты стыль бытавы панк-рок. Хочу разврата, причем не где-то, не по той. Наогул, мне вельмі падабаюцца гісторыі, калі людзі растуць, па цыферках у пашпарце перавальваюць там за нейкі ўзрост, але пры гэтым не здраджваюць свае мары, не даюць сябе на з'ядзенне бытавухі. Камусьці ў такія гады было б сорамна спяваць падобныя песні, а вось нязменнаму лідару «Астрала» Валентину Славіковскаму, наадварот, вельмі дажа ў прыкол.